Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Магіліўчанак тады Яна Домін адзіным голам адзначылася. У магілю Міхась Сакароў, ён прадстаўляе горад Гомель. Хутка будзем пачынаць сачыць за футболам, пакуль што настройваюцца каманды на гульню, пакуль што ідуць у нас з вами гэтыя самыя на вашых экранах бачыце вы склады каманд. Хутка мы з вами пра іх і пагаворым, але ж пачнем ужо размаўляць пра футбол. З пачаткам нашага сённяшняга дня Дынамо Брэст з лікам 7-0 было мацнейшае за ДЮСШ па ЛСГУ. Да матча сваіх суперніц. Вось можа быць у Віцебскам момант. Перадача прастрэльная ідзе. Яшчэ адзін пас і не сканчваецца справа дакладным ударам. Здаецца, можна было б і адразу сканчваць гэтую атаку небяспекай для ворот Святланы Каламейцевай корпу. Дальше у фланг. Гэта атрымліваецца. І ёсць магчымасць зараз у магіліўчанак разгарнуць добрую атаку. Ідзе перадача далей у фланг, дзе сустракаецца з мячом Караліна Жытко. Падае яна ў штрафную. Пералятае мяч усіх на табліцы недалёка ад барацьбы за тройку, але ж усё ж таки пакуль што на 6-м месцы. Штрафны удар у нас на карысць Віцебска, і Святлана Каламейцева корпу мяч у рукі забірае. У сусветным футболе, у мужчынскім, дарэчы, мы таксама часцяком бачым, калі нападаючыя менавіта нізам спрабуюць перагуляць сценку і галкіпера. Яшчэ адзін удар па варотах, але зноў жа надзейна гуляе 12-й нумар магілёўскага Дняпра. Гульцы абодва галкіперы. Гэта 12-е нумары. Ёсць момант зараз у магіліўчанак. Удар па варотах і Лізавета Конак цяпер ужо ўключаецца ў гульню. Жагародава прытрымала мяч, аддала на партнёрку Яншыльянка. Яшчэ адна падача. Зноў жа магіліўчанкі надзейна дзейнічаюць у абароне і не сустракаецца, разганяецца. Зараз по фланзе Барбаренко аддае перадачу на Караліну Жытко. Жытко, добрая скидка пяткай на Пушкар. Барбаренко. Выбачайце, гэта Вікторыя Барлюгова, і Вікторыя Барлюгова сваім момантам не карыстаецца. Заблыталі расійскую нападаючую віцебска-магіліўчанкі. Ёсць момант зараз у гаспадароў. Нестюковіч прастрэл у штрафную, але ж забірае мяч у рукі Елізавета Конак. Высоко ляціць мяч на штрафной, на далёкую стойку. І праз серыю рыкашэтаў даходзіць ён да Валянціны Ніжагародавай. Прабівае яна па варотах, але ж прабівае міма. Што Дарвін Нуньес усяліўся у футбалістку Віцебска. Яшчэ адзін эпізод, і зноў жа Каламейцева корпу надзейна дзейнічае правым краем. Не атрымалася перадача у Денисенкі. Домін, падача ў штрафную. Удар па варотах. І Елізавета Конак мяч у рукі забірае. Два мячы на полі. Адзін хутенька магіліўчанкі выбіваюць. І вось, можа быць момант. Караліна Жытко выходзіць на рандеву з галкіперам, але ж ну такімі ударамі нават на трэніроўках не заб'еш Лізавеце Конак. Сваю атаку разгортваюць цяпер ужо праз край, дзе знаходзіцца наперадзе Яна Домін. Якраз яна зараз мяч і атрымлівае. Вось такая у нас гульня. Націску атрымалася. Яна Домін, збіваюць яе з ног, і будзем глядзець за рашэннем Валянціны Сакаловіч. І, шановнае спадарства, гэта пенальці. Гэта недапрацоўка абаронцы. Жытко супраць Конак. Удар па варотах, і гэта 1-0. Гэта Караліна Жытко адкрывае лік. Магілёўскі Дняпро, здавалася, здагадалася, куды пойдзе мяч Лізавета Конак, але адбіць яго не здолела. Спрабавала ўжо скокнуць у вугал, але ў апошні момант вырашыла застацца ў цэнтры поля, але ж усё ж такі гэтыя міліметры былі ўжо згубленыя. Прабіла па цэнтры Караліна. Праз кароткую перадачу пачынаюць магіліўчанкі гэты стандарт. Барбаренко прабівае па варотах, але прабівае недакладна, трапляе у баннеры рэкламныя па-за межамі поля. Пасля эпізоду Яна Домін з'яўляецца пакуль што такім вось
злым гением. Номер 55 Ксения Карпова и номер 99 Яна Домин. Подача со стандарта. Удар по воротах сбоку Каролины Житко, але Викторию Барлюгову. И неудала передача на Яну Домин, не поверила. 99 номер, что гэты мяч пройдзе. И теперь уже Витебск отказывает свою контратака. И закид ближе до штрафной. Коломейцева Корбут. Якое дзень от голкипера. Марус, инспектор сустрэчы Михаил Сакаров. Закид пасля стандарта. Могилючанки с першай спробы эпизодом не карыстаюцца. С другой спробы удару. Магчыма, нават адным з першых замежнікаў, якія адкрывалі для сябе кітайскую лігу яшчэ ў 90-е гады. Ну і трэнерская кар'ера гэтага спецыяліста, але пасля пра яе моманту Віцебска. І як зараз. З Дняпра Александра Ковалёва, номер 1, запасны голкіпер. З палявых футбалістак Настасья Михайлова, номер 2, Евгения Козловская, номер 3, Маргарита Лазаренко, номер 8, Алина Абдулаева, номер 16, Полина Цибульская. И вось момант у Витебска, але ж Святлана Коломейцева Корбут. Які супакойлы футболисток у штрафной. Подача. Спроба скидки. Житко, удар по воротах. И Конак мяч у руки забирая. Был откладзены. Вусное папярэджанне ад Валентины Соколович так само было откладзенае. И удар по воротах. Вымушана Елизавета Конак у гульню уступать метров. Передача у штрафную. Не доходит справа до удара. Могилячанки з ножа. Вельмі упэўнена дзейнічаць у абароне. Але витебские футболистки так само протягивают. Тиснуть. Подача у штрафную. Удар по воротах. И это 1-1. Але ж рано радовались витебские заўзятары. Валентина Соколович с поднятой рукой, сигнализуя про то, что было порушение правил у команды суперниц. Подача от Яншиленко. И кладется мяч на сетку ворот. Але поза межами поля находятся у Мурку. И футболистки Витебска разгортывают свою атаку. Может быть небеспечно, але ж Святлана Коломейцева Корбут. Знову ж передача низом. Барбаренко мяч атрымлівае. Подача у штрафную. И ці перакладзена зараз ратуе ворота Елизаветы Конак. Команды з поўначы Беларусі выпраўляць. Яшчэ одна спроба ад магіліўчанак. І, шановнае гаспадарства, я не разумею, каму трэба забивать. Яшчэ один удар. Трапляе ён у перакладзіну. Мяч у Витебска. Добрая передача. Подача у штрафную. Але ж зноў жа не атрымліваецца пробить у футболисток Витебска. Яншиленко. Удар сдалек. И Святлана Коломейцева Корбут мяч у руки забирает спокойно. Закид наперед от витяблянок не проходит. Заховывается мяч у Витебска. Якушевич за мяч зачапілася. Ёсць магчымасць зараз атаку разгарнуць. Ці не апошні удар по воротах. Але гэта такое пачуццё, што ўжо просто белы сцяг ад Витебска атак у турнірнай табліцы. І гучыць фінальны свісток. Скажу вам да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.